сповідатися. Я сьогодні зроблю виключення і під час літургії ще можу сповідатися. Коли хто хоче, так что вот такая ситуация у нас. Да, Александр. Давайте А потом все. Не, ну, ні, вам можна після Рождества так само можна сповідатися, але там, якби, ну, пост – це час для покаяння, вот, а свято – це час для радості. Вот, так що треба все робити у свій час, як кажуть. Добре. Тоді починаємо. Я не ведаю, хто ведає, откуда цей криж у нас узявся? Я вельми давно марив, щоб у нас був повний криш. Вот, вчора приходжу, і він тут стоїть. Ну, це підтверджує ще раз наше назирання. У цьому домі невідомо, що куди тікає і що тут з'являється. Да, ну, дякувати Богу, да, маємо криш. Дядя Георгий, а можно ты одразу свои мары расскажи нам, как мы ведали живешь? Да, коли є ще хто хоче написати записочки, передавайте, я буду зараз. Это, да. Да, это, да. Благодару Небесного, за что Духу истинно, Ты сюда присутствуешь, наполняешь сердце добра и життя подай Твое, приди сюда в нас и очисти нас от всякой нечистоты, избав доброй души наши. Слава Вышнему Богу, на земле у людях добрая воля. Слава Вышнему Богу, на земле мир у людях добрая воля. Господи, в уста наши откроешь и в уста наши возвестить хвалу Твою. Аминь. Доброславенного владарства, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды, и на веки веков. У миры Господу помолимся. За мир, звышение, избавление душ наших Господу помолимся. За мир во всем свете трывалость святых Божий Церковь, узъядание усих Господу помолимся. За святый храм гэтый, за тых, хто з верою, пашаною і страхом Божим уваходять у Його, Господу помолимся. За набожных христиан, Господу помолимся. За великого Господара нашего, найсвятейшего всесветного патриарха Варфоломея, за супольность нашу, за шановных просвитеров, у Христе диаконства, за увесь клир и народ, Господу помолимся. За город гэты, за Литву и нашу Беларусь, за все города и краины, за тых, кто з верою живуть у их, Господу помолимся. За сприяльное надворье, за богатый урожай земных плодов и за часы мирные, Господу помолимся. За тых, кто подорожничає по морю, земли и по ветры, кто хвореє, покутує, кто у зневоленні, и за избавление их, Господу помолимся. Как позбавиться нам от всякого гора, покут, недоли и неостачи, Господу помолимся. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Усе святую, беззаганную, наидобрословеннейшую владарку нашу Богородицу, вечно Деву Марию, и все житие наше Христу Богу отдамо. Господи Боже наш, Твоя улада недосяжная, стижная, милость невымерная и человеколюбство невымовное. Ты, уладару, по милости Твоей, споглянь на нас и на святый храм гэты, и створи з нами, и Ты разом с нами молится, богатую свою милость и спогаду.
Бо належит Тебе всякая слава, пошана и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды на веки веков. Богородице, збав. Когда пойдешь на споведь, не забудь снять. Богородице, збав. Урятуй нас. І по Христу промене, я пошел Господи молитвы, молитвами Богородицы, спаса, урятуй нас. Ще й ще в мирі Господу помолімось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Господи Боже наш, спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, збережи повноту церкви Твоєї, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх за це Твоєю божественною силою, і не залишай нас, що надіємось на Тебе, бо Твоя влада і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Вечер, слава, Ганна, Василия, Нина, Филиппа, Александра, Владимира, Марфа, Дмитрия, Рафия, Василия, Никита, Проксия, Ивана, Яц. Хай славить Тебе, Боже, все народы, хай славит Тебе все люди, Сыне Божий, что вознес звезды, урятуй всякие Тебе, Господи, земля дала плен свой, Бог наш благословил нас, Сыне Божий, что вознес звезды, урятуй всякие Тебе, Благослови нас, Боже, и хай тримся перед Тобою все концы земли, Сыне Божий, что воскреснет, Пелагея, Надея, Катерина, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Одинородный Сыне и слава Бога Ты бессмертный, Тебе наше назволение захотел принять тело от Святой Богородицы и завсёды Девы Марии, и не заставшись между
Никодима. Ще й ще в мирі, Господи, помолимо. Пресвяту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові дамо. Господи, Ти, що дав нам ці спільні однодушні молитви і обіцяв виконати прохання двох-трьох, що згодяться в ім'я Твоє, сам і нині прохам в теперішньому віці пізнання Твоєї істини, а в майбутньому життя вічне. Бо Ти Господу помолимся. Боже святый, Ты, святый, спочиваешь, Тебе тресвятым голосом серафимы опявают и херовимы усхваляют. Тебе уся небесные силы поклоняются. Ты привел уся з небыту у быттё, Ты створил человека на образ свой, подобенство свое, и усими своими дарами его здобил. Тим, хто просить, Ти даєш мудрость і розум, і не зважаєш на грахи, але покаяння призначив на збавлення. Ти нас упокорених слух Твоїх зробив годними, у годину гету стоять перед славою святого Твоєго ахвярника і належне поклонення схвалення приносить. Сам лодару прийми від нас грешних вусту тресвятий спів. Наведай нас у добрости Твоей, вибач нам усякую провину свядомую, що несвядомую, освяти наши души и тело, и дай нам у побожности служить Тебе во усі дні життя нашого, молитвами Святой Богородицы, усіх святих, які спрад веку Тебе догодили. Бо святый Ты, Боже наш, и Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды на веки веков. Святый Боже, стимостный, смертный, помилуй нас. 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 Аминь.
Будем уважливыми, миру сим. И духу твоему, Трохимин том четвертый, благословенный и всехвальный ты, Боже, Отцов наших, и имя Твое преславится навеки. Благословенный и всехвальный ты, Боже, Отцов наших, и имя Твое преславится навеки. О справедливость Твоя явная во всем, что Ты сделал для нас. Благословенный и всехвальный ты, Боже, Отцов наших, и имя Твое преславится навеки. Благословенный и всехвальный ты, Боже, Отцов наших, и имя Твое преславится навеки. Будем уважливыми. Да Габрея послание святого апостола Павла читание. Гетим показыває Дух Святий, що ще не відкритий шлях у святиню, покуль стоїть перший намет, який єсть приклад цяперашнього часу, коли приносяться дари і ахвяри, які не можуть удосконалить поводле сумлення того, хто служить, якія толькі у ежі і пітве, і розних обмиваннях і постановах тела, якія поставленыя до часу виправлення. Бо заповед набывае моц от померших, і он не мае силы, покуль живе той, хто заключив його. Дык и перший заповед был усталеваны не без крови, бо Моисей, сказавши усе приказания, поводле закону усему народу, узяв кров телят и козлов с водою и вовной, и пунцовой, и изопом, покропив и саму книгу, и весь народ, кажучи, «Гета кров заповету, яки дал вам Бог». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Служебник маленький. Моисей, Аарон, святары его, и Самуил, сироты, что кричат имя его. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воскликнули праведники, Господь нашел их, и от всех бедов выбавил их. Аллилуйя, Аллилуйя. Запали у серцах наших, человеколюбный владару незгасальное святло Твоего богопознания, и в очи розума нашего открыто разумение Твоего евангельского добровестия. Укладил нас так само страх, до Твоих заповедей окопнуся, пожады плоти растоптавши, духовное житье проводили, а так само имкнулися до усяго и робили все, что Тебе досподобы. Бо Ты святление душев и тела у наших Христе Божий, Тебе славу узносим. С беспощадным Твоим Отцом, все святым и добрым животворчим Твоим Духом, теперь и заусёды, и на веки веков. Аминь. Мудрость. Станьте ровно, выслухаем Святое Евангелие, миру сим. Поводле Матфея Святого Евангелия читание. Будем уважливыми. Книга родоводу Ісуса Христа, сына Давидового, сына Авраамового. Авраам родил Исаака, Исаак родил Якова, Яков народил Иуду и братов его. Иуда народил Фареса, Изару от Фамары. Фарес народил Эсрома, Эсром народил Арама, Арам народил Аминадава, Аминадав народил Наасона, Наасон народил Салмона, Салмон народил Ваоза от Рахавы, Ваоз народил Авида от Руфи, Авид народил Иисея, Иисей народил Давида цара. Давид царь народил Соломона от былой жонки Уриевой. Соломон народил Раваама. Раваам народил Авию. Авия народил Асу. Аса народил Иосафата. Иосафат народил Иорама. Иорам народил Азию. Азия народил Иофама. Иофам народил Ахаза. Ахаз народил Иезекию. Иезекия народил Манасию.
Манасія нарадзіў Амона, Амон нарадзіў Іасію, Іасія нарадзіў Іакіма, Іакім нарадзіў Іханію і братоў яго падчас перасялення Вавілонскага. Пасля ж перасялення Вавілонскага Іханія нарадзіў Салафііля, Салафііль нарадзіў Зарававеля, Зарававель нарадзіў Авіуда, Авіуд нарадзіў Еліакіма, Еліакім нарадзіў Азора, Азор нарадзіў Садока, Садок нарадзіў Ахіма, Ахім нарадзіў Еліуда, Еліуд нарадзіў Еліазара, Еліазар нарадзіў Матфана, Матфан нарадзіў Якова, Якаў нарадзіў Іосіфа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Ісус, якога называюць Христос. І вось усіх пакаленняў ад Аўраама да Давіда 14 пакаленняў. І ад Давіда да перасялення Вавілонскага 14 пакаленняў. І ад перасялення Вавілонскага да Хрыста 14 пакаленняў. Нараджэнне Ісуса Хрыста было так. Пасля заручын маці яго Марыі з Іосіфам, перш чым сышліся яны, выявілася, што яна мае ва ўлонні ад Святога Духа. А Іосіф, муж яе, будучы праведным і не жадаючы зняславіць яе, хацеў употай адпусціць яе. Калі ж задумаў ён гэта, вось анёл Гасподні ў сне явіўся яму і сказаў: «Іосіфе, сыне Давідаў, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зароджаная ў ёй ёсць ад Святога Духа. І народзіць сына, і дасі яму імя Ісус, бо ён збавіць людзей сваіх ад грахоў іх». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Господам праз прарока, які кажа: «Вось дзева ва ўлоне зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Эмануіл, што азначае «з намі Бог». Устаўшы ад сну, Іосіф зрабіў, як загадаў яму анёл Гасподні, і прыняў жонку сваю, і не знаў яе, пакуль нарадзіла сына свайго першароднага. І ён даў яму імя Ісус. У імя Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У сённяшнім Євангелії, можа так падацца, што ёсць дзве незалежна адна ад адной часткі. Першая частка – гэта радавод па Іосіфу да Ісуса Хрыста. І другая частка – гэта вось менавіта гісторыя пра тое, як жа адбывалася яго, пра падзеі, які адбываліся перад яго нараджэннем. Але ж мне падаецца, што гэта не дзве розныя часткі, а гэта адна вялікая гісторыя. Яны маюць паміж сабой цесную сувязь. І вось гэтая сувязь, яна сыходзіцца менавіта на Іосіфе і на тых учынках, на тых выбарах, які ён зрабіў. І гэта гісторыя, менавіта для мяне, яна пра тое, што Гасподзь ніколі не гвалціць, па-другое, пра тое, што ўсё ж такі нашы выбары, яны час ад часу змяняюць свет. Вось глядзіце. Ключавы момант для мяне гэта гісторыя, калі Іосіф даведаўся, што яго жонка, якая яшчэ не пераехала жыць да яго, што яна зацяжарыла. І вось Іосіф, ён чалавек разумны, ён разумее ўсё ж такі, вось ён чалавек сучасны, што у цуды верыць гэта, канешне, вельмі правільна і вельмі класна, але ў рэальным жыцці цуд, такі цуд, ён хутчэй за ўсё не бывае. І вось калі Іосіф даведаўся ад Марыі, што яна зацяжарыла, у яго быў цэлы спектр увогуле, што можна зрабіць. І гэта былі б правільныя ўчынкі, гэта былі б законныя ўчынкі. Ён мог па закону яе аддаць, напрыклад, пад суд, каб усе ведалі, што яна зрабіла, каб яе наказалі, нават пабілі камянямі. Гэта было б правільна, гэта было б законна, і ні ў каго ніякіх пытанняў бы не было. Ці ён мог, напрыклад, адпусціць яе, але ўсё ж такі усім усё расказаць праўду, што вось яго абраная жонка, яна ўсё ж такі там, штосьці зрабіла неправільна. І гэта таксама было б правільна і законна. І ніхто б, нават сам Гасподь, я думаю, не змог бы Іосіфу нічога сказаць, таму што ён дзейнічаў па закону. І гэта было б, правільна. Але Іосіф замест закона, ён сам абраў трэці варыянт. Ён абраў варыянт дзейнічаць
па любові, па міласэрнасці. І таму ён вырашыў употай, каб ніхто нічога не даведаўся, адпусціць яе. І вось мне падаецца, што гэта ёсць ключавы момант. Момант выбару менавіта Іосіфа. Таму што я ўпэўнены, што Гасподзь ён не падказваў Іосіфу, што рабіць. Ён не гвалціў яго, ён не заставляў яго там абіраць тое ці іншае. Гэта быў вось момант чалавечага выбара Іосіфа. Ці прыме ён вось сітуацыю і ці паступіць ён па любві, ці ўсё ж такі ён паступіць па закону. І вось менавіта калі ён абраў паступіць па любві, вось ужо пасля гэтага, як мы чытаем, анёл яму явіўся і сказаў, што ўсё ж такі павер сваёй жонкі, яна ўсё правільна табе сказала. І мне падаецца, што вось гэта кропка выбару Іосіфа, вось гэты яго выбар, ён і стаў тым момантам, які запісаў і самого Іосіфа, і усіх яго блізкіх вось у гэтую кнігу жыцця, якую мы сёння чыталі. Вось усіх яго продкаў, усіх яго сроднікаў. Я гэта пра што? Я пра тое, што я ўпэўнены, што ў нашым жыцці таксама ёсць такія кропкі выбару. Менавіта не такія, але такія. І у нас ёсць кропкі выбару, дзе мы можам паступіць 100% правільна, так што ніхто не асудзіць, ні людзі, ні сам Гасподзь Бог. І вось у гэтых кропках мы можам абраць паступаць не па закону, а па любві. Все ж такі па любві нават да тых людзей, хто нас зняважылі, хто нас пакрыўдзілі, хто нас, разумееце. І урэшце рэшт, Евангелие – гэта кніга гісторый, якія вось мы чытаем і пераказваем адзін аднаму. І на прыкладзе гэтых гісторый мы вучымся, мы назіраем за іншымі людзьмі, за іх выбарамі, і вось гэтыя выбары прымяраем на сябе. І вось сённяшняя гісторыя, яна, пэўна, нас вучыць, што любоў, яна вышэй, чым закон. І тыя людзі, якія паступаюць па любві, яны потым запісваюцца ў кнігу жыцця. А ўжо што з гэтым урокам рабіць? І як яго прымяраць на сваё жыццё, гэта ўжо кожны хай сам вырашае для сябе. Амінь. І сёння яшчэ на пропаведь па Евангелію падчас вось прычасця, таму што першая частка пра радавод гэта ўжо сфера веданняў Яўгена. І таму Яўген яшчэ сёння нам раскажа пра вось гэты длінны спіс імёнаў. Пэўна, потым падчас прычасця. Так. Скажем уседуся е души, едусяго розуму нашего, скажем. Господи, всеуладный, Боже, Отцов наших, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай и помилуй. Так само молимся за великого Господара нашего, сосветного патриарха Варфоломея, за супольность нашу, просвитеров, диаконов, монахов и за усих у Христе, братов и сестер наших. Так само молимся Тебе, Господу Богу нашему, почуй голос моления нашего и молитву, и помилуй детей Твоих. Алены, Анастасии, Ирины, Нины, Дарьи, Максима, Игоря, Илона, Марии, Сергея, Анны, Алины, Игоря, Марины, Ангелины, Матвея, Игоря, Анастасии, Владислава, Софии, Максима, Александра, Ярослава, Павла, Татьяну, Максима, Ганну, Владимира, Людмилу, Алену, Марию, Станислава, Ольгу, Евгения, Виктория, Александра, Романа, Ольги, Илью, Анастасию, Сергея, Марию, Саву, Луку, Тетяну, Олега, Максима, Ирину, Костянтина, Олену, Романа, Віолету, Володимира, Надію, Олександра, Андрія, Євгена, Ольгу, Татьяну, Алену, Нину, Надею, маленькую Зою, Марию, Василису, Марию, Дарью, Марию, Веру, Татьяну, Федора, Сергея, Юлия, маленькую Софию, Павла, Александра, Валентина, Надея, Ильи, Нанны, Дионисия, Александра, Алексея, Виктора, Марины, Ганны, Светланы, Натальи, Алены, Владимира, Юрии, Эмилии, Яны, Жанны, Андрея, Олеся, Марины, Янины, Тамаша, Неонилы, Евгена, Ирины, Ольги,
Вадима, Павла Змитра, Діонісія, Наталі, і усіх, хто собрався на гэтую літургію, усіх наших родних і близьких, ласкою і щодростями Твоими задоволю все просьбы наши, пробач нам все провины вольные, межвольные, нехай добро будут спринятые молитвы и милостины наши перед престолом владарства Твоего, и оборони нас от ворогов бачных и небачных, от усялякой напасти беды и горы и хвороб збав, и подай здоровье с долголетием. Скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за усіх несправедливо зневоленных братов и сестер наших, и за их наихудшейшее вызволение скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яще молимся за всіх, хто вимушено покинув свої доми і родиму, і обдарування усього потребного для життя на чужині, об худшейшим вертанні на батьківщину. Скажем усе, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за Україну, яє народ, яє воїнів, за усіх, хто проз війну стратив родних, здоров'я, доми і свой штоденний хліб, каб Господь сам оборонив їх, сутешив, оцалив і забезпечив усім необходним для життя. Скажем усе, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За даровання перемоги народу України, за скончення війни, за даровання свободи білоруському народу і за покаяння усіх, хто чинить згвалт, пригнет і беззаконні. Скажем усе, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за хвіродавців і доброчинців у святим і почесним храмі гетим, за тих, хто тут співає, працівників, за усіх присутних тут людей, що чекають від Тебе великої і багатої милості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ты милостивый, человеколюбный Бог, и Тебе мы славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яше молимся за упокоение душ спочилых детей Божьих, Миколы, Валентины, Нестора, Прасковьи, Александра, Тамары, Павла, Полины, Валентина, Анатолия, Александры, Бориса, Алексея, Валентины, Кирилла, Веры, Федора, Ольги, Михаила, Леонида, и за выбачение им всякие провины вольные и межвольные. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Как Господь Бог уселил их душу туды, где праведные спочивают. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, владарства небесного, отпущения грехов их, у Христа несмертного владара и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господи, помилуй. Боже, духу всякие плоти, ты смерть промог, и дьявола покорил, и житье свету Твоему дал. Сам, Господи, упокой души спочилых детей Твоих, усіх, кого мы тут вспоминаем, наших близких. У месте светлом, у месте квитнеючем, у месте спокойном, откуда утекли покута, журба и стагнання, у всякое согрешение, учиненное ими словом, або учинком, або думкою, як добрий человеколюбний Бог пробач, бо нема человека, який б жив и не согрешил. Бо Ты один только без греху, правда Твоя навеки, и слово Твое истина. Бо Ты, воскресение, житье и покаяние спочилых детей Твоих, Христе Боже наше Тебе славу узносим, с беспощадным Твоим Отцом, и просвятым, и добрым, и животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды на веки веков. Ще й ще в мирі Господеві помолімось. Заступи, спаси, помилуй, і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість, щоб під Твоєю владою завжди охорону маючи, ми Тобі славу воссилали,
Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Ми херовім в образ таємниче, виявляючи, що вторше Троїці трестую пісню, співаючи, кладем же зараз всяке життєве клопоти, камнам цара усіх прийняття, якого не бачно супроводжує ангельська варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, що херовими втаємниче являємо животворчій Тройці Трисвяту пісню, співаємо, відкладімо нині всякі житейські піклування, щоб прийняти нам царя всіх, якого не бачно супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми херовім в образ таємниче, виявляючи, що вторше Троїці трестую пісню, співаючи, кладем же зараз всяке життєве клопоти, камнам цара усіх прийняття, якого не бачно супроводжує ангельська варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Святарство Твоє нехай поміняє Господь Бог во владарстві Своїм завжди, тепер і завсюди, і на віки віков. Амінь. Святарство Твоє нехай помяне Господь Бог во владарстві Своїм завжди, і тепер і завсюди, і на віки віков. Амінь. Великого Господара нашего, Всесвятого Патріарха Варфоломея, нехай успомнить Господь Бог у владарстві Своїм, завжди тепер і завсюди, на віки веков. Амінь. Усіх митрополитів, архієпископів, єпископів, всіх святаров, монахів і монахинь, нехай успомнить Господь Бог у владарстві Своїм, завжди тепер і завсюди, і на віки веков. Амінь. Вас і всіх правоверних християнов, нехай помяне Господь Бог во владарстві Своїм, завжди, тепер і завсюди, і на віки віков. Доброщасний Іосиф, з древа зняв беззаганне тіло Твоє, сповівши його чистим полотном з духмяностями, у новій могилі закривши поклав, у могилі тілом, у пеклі ж душою, як Бог ураїш з розбойником, і на простолі Ти бив, Христе, зайцом і духом усьо наповняючи неописальне, життя дайна і за рай пригожейший соправди, і за всякий хором володарський світлейший стала для нас, Христе, могила Твоя, криниця нашого у воскресення. Добропристойний Іосиф, з древа зняв беззаганне тіло Твоє, сповівши його чистим полотном з духмяностями, у новій могилі поклав. Зараби, Господи, добрую ласку сіону поводле волі Твоєї, і мури Єрусалима нехай отбудуються, тоді милий Тебе буде ахвяра хвали. Доповнимо молитву нашу Господу. Господи, помилуй. За принесені чесні дари Господу помолімось. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолімось. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, у Господа просимо.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших, у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Господи Боже Вседержителю, єдиний святий, Ти приймаєш жертву хвали від тих, що всім серцем призивають Тебе. Прийми ж благання від нас, грішних, приведи до святого Твого жертовника і сподоби нас достойно приносити Тобі дари і жертви духовні за наші гріхи і людську несвідомість. І сподоби нас знайти благодать перед Тобою, щоб була приємною Тобі жертва наша, і щоб благий дух благодаті Твоєї вселився в нас і в принесених дарах цих, і в усіх людях Твоїх. Милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з присвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Мир усім. Узлюбим один одного, ка по однодумности вызнавать. Отца и Сына и Святого Духа, лицо одиносудную. Христос посеред нас. И есть, и буде. Христос посеред нас. Даем руку. Христос посеред нас. Христос посеред Христос нас. посеред нас. Христос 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 старп мусу. Христос Христос посеред посеред нас. нас. Христос посеред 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 нас. Подойдите, подойдите. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Так, Христос посеред нас. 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 Так, я думаю, это не все. Христос посеред нас. Веры до мудрости будем уважливыми. Веру в единого Бога и Царя Всевладара, Творцу неба и земли, всего бачного и небачного, и в единого Господа Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного от Отца народженного перед усими веками, светло от светла Бога истинного от Бога истинного, народженного, нестворенного, одиносутного Зайцом праз якого все сталося, яки деля нас людей, деля нашего избавления сошел с небес, и втелеснился Духа Святого и Девы Марии, став человеком, был распятый за нас за Понтии Пилате, и покатывал, и был похован, и воскрес в третий день згодно с Писанием,
и взышел на небесы, и сядет праворучайца, и знов прийде в славе судить живых и мертвых, и Его владарство не буде конца. И в Духа Святого Господа Животворчого, який одайца сиходить, якому разом з Отцом і Сином поклоняємося, і якого славим, ки говорив прос пророков, у одиную святую повсюдную и апостольскую церкву, визнаю одно хрещение для отпущения грехов, чекаю воскресения мертвых и життя будущего веку. Аминь. Станьмо добро, станьмо со страхом, будем уважливыми ко святое приношение у мира принести. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и супольность Святого Духа будет за всеми вами. Узвисім серце. Подякуем Господу. И справедливость поклоняться Отцу и Сыну. Единосутной и нераздельной. Належно и правильно Тебе певать, Тебе доброславлять, Тебе хвалить, Тебе дяковать, Тебе поклоняться на усяким месте владарства Твоего. Бо Ты Бог невымовно, неспознавальный, небачный, неспостижный, вечно истный и завжди той самый, Ты и единородный Твой Сын и Дух Твой Святый. Ты привел нас з небыту у быттё и упавших, Ты зноў узняў, и неоступно здійсняў усё, пакуль нас на небо не узвёк, а подаровать будучае Твое владарство. За ўсё гэта дзякуем Табе, единородному Твоему Сыну и Духу Твоему Святому, за ўсе вядомыя і невядомыя, яўныя і няяўныя добрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным, хаця атачаюць Тебе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шестикрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы, пераможную песню, спяваючы, устыкаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Отцы святый, святый Господь сил, небо и земля, полные хвалы Твоей, Сана на вышинях, благословенный Той, кто ходит у имя Господняе, Осанна на вишинях. З цими блаженними силами, владико людинолюбний, і ми виголошуємо і промовляємо: святий єси і пресвятий Ти, єдинородний Твій Син, і Дух Твій святий. Святий єси і пресвятий, велична слава Твоя. Ти світ Твій так полюбив, що і Сина Свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Він, прийшовши і діло нашого спасіння виконавши, в ніч, як видано Його, а правдивіше, коли Він сам себе віддав за життя світу, взявши хліб у святій свої пречисті й непорочні руки, подякувавши, благословивши, освятивши, розломивши, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Так само і чашу після вечері промовляючи, пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому, памятуючи эту збавчу заповедь и все для нас действенное, крыш, могилу, воскресение, на третий день ушествия, на небесы, проворочится день и другое славное знову пришествие. Твое от твоих, Тебе приносим за все и для усіх. Тебе певаем, Тебе доброславляем, Тебе дякуем, Господи, и молим Тебе, Боже наш. И что приносим Тебе это духовное бескровное служение, и просим Тебе, и молим, и умоливаем, пошли Духа Твого Святого на нас, и на принесенные дары гэты. И зраби гэты хлеб каштовным телом Христа Твоего. Аминь. Амінь. А то, что в гэтым келиху каштовной кровью Христа Твоего. Аминь. Переменивши Духом Твоим Святым. Аминь, аминь, аминь. Поклоняемся святым и почестным телу крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Каб яны были для тых, хто причащається на цірозість душі, для вибачення грахов, для супольності со Святим Твоїм Духом, для повноти владарства небесного, для отваги перед Тобою, але не на суд, ті на судження. Jeszcze приносим Тебе духовное гэта служение за спашылых у веры прайцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсе святую, беззаганную, найдобраславеннейшую, слаўную валадарку нашу Богородицу і вечна Деву Марыю. Протягиваю Тебе, Богородица, вечно блаженную и Бога нашего, подводную пашаны за Серафима, на небо славную за Серафимов, что не бывавшее водство дела Бога Слова, Исную Богородицу Тебе вічваєм. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостольскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці, за Беларусь і за Літву. Дай нам, Господі, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў супакою лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Господі, вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Твоих церкваў, у міры, цэласці, добрай славе, здароўя, даўгалеці, каб ён правільна навучаў Слово Твоёй істины. И все. Успомни, Господи, город гэты, у якім мы живем, Літву і Беларусь, усе гарады і краіны, тых, хто з верою жывуць у іх. Успомни, Господи, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто у несправядлівым зняволенні і збаўленні. Успомни, Господи, ахвярадаўцаў, дабрачынцаў у святых Твоих церквах і тых, хто памятае пра убогіх, і на ўсіх нас милости Твоя пошли. И дай нам одними вустами, единым сердцем славить и опевать усе почестное цудовное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды на веки веков. И нехай будут милости великого Бога, избавца нашего Иисуса Христа, с усими вами. Усіх святих помянувши, ще і ще, знов і знов міри Господу, помолимся. За принесенные свяченые почестные дары Господу, помолимся. Каб человеколюбный Бог наш, принявший их на святый над небесный и духовный свой охвярник, як водар духмяности духовной, послал нам боскую ласку свою и дары Святого Духа, помолимся. Одинство веры и супольности со Святым Духом попросивши сами себе и один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо.
Табе мы давяраем усё наше жыццё і надзею валадару чалавекалюбны і просім і молім і умольваем. Палічы нас вартымі, прычасціцца над нябесных тваіх і страшных таемстваў гэтай святой духовнай трапезы з чыстым сумленнем дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад табою не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі валадару, з адвагаю, без асуджэння асмеліцца заклікаць цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойче наш, Отцах, няхай святится имя Твое, няхай прийде владарство Твое, няхай буде воля Твоя, як на небе, так и на землі. Хлеб наш надзённый дай нам сёння, и даруй нам провины наши, як и мы даруем виноватым нам. И не веди нас у спокусу, але гнов нас от злого. Бо Твое есть владарство, и сила, и слава, и Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Мир усім. Головы ваши перед Господом схилите. Дякуем Тебе, небачны владару, што свою невымерною сілою Ты ўсё стварыў і ў багаці міласці сваёй правёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Господі, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоцю крывёю, але перад Табою велічным Богам. Дык вось валадару прынесены тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будь спадарожнікамі па моры, зямлі, ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю шчодрасцямі чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Зірні, Господі Ісусе Христе, Боже наш, з вышыні святога жытла свайго і з пасады славы валадарства Твайго, і прыйдзе асвяціць нас. Ты, які сядзіш зайцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш. І зрабі нас вартамі, каб Ты сваю ладную рукою даў нам сваё усячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Боже, ачысці мяне грэшнага і змілуйся надо мною. Увага! Святое святым! Делится, раздаецца агня Божия, делится, але не раздаляется, заўжды ецца, але ніколі не з'ядаецца, а тых, хто прычышаецца, асвячае. Ісус Христос перамагае. Бёса, хваліце Яго на вышынях. Духа Святого. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ну, калядныя суды пачынаюцца ўжо. Таму што айцы дазволілі сказаць слова не толькі на апостала, хутчэй не на апостала, а евангельскі тэкст, і гэта ўжо для мяне велізарны падарунак. Так што параство ўжо пачынаецца. Вось гэты урывак, напэўна, ён выклікае вельмі багата пытанняў з першага пункту, навошта нам столькі імёнаў. Мы не прызвычаіліся, але, дзякуй Богу, апошнія 2-3 гады ёсць такая тэндэнцыя, ёсць такая накіраванасць дараваць адзін аднаму гэтыя генетычныя даследаванні, хто адкуль паходзіць, каб шукаць свае карані. І гэта вельмі файна. Гэта якраз паказчык таго, што мы так ці інакш падсвядома, а можа несвядома, але паглыбляемся ў біблейскі светагляд. Евангеліст Матфей, калі ствараў сваю кнігу, напэўна, ён не разлічваў на тое, што яна будзе першай у новазапаветным каноне. Напэўна, ён нават і не думаў пра тое, што будзе які-небудзь
канон, яго была одна і простая задача. Яна состояла ў тым, каб даказаць, што Ісус Христос — гэта Месія, гэта царь і гэта сын Авраама, сын таго, хто чыімі дзецьмі лічылі сябе усе юдэі таго часу. Але сталася так, што калі стваральнікі канону паглядзелі уважліва і зразумелі, што Евангелие паводле Мацфея павінна быць першым, бо яно пачынаецца, і яна па сутнасці называецца, раней так называліся світкі, іх па першым радку называлі. І вось мы сёння чулі кніга радаводаў. Так пачынаецца і стары запавет наш. Першая наша кніга, яна таксама так завецца, кніга роду. І таму менавіта таму Мацфей стаў першым. І вось гэты вялікі пералік імёнаў, які багата хто нам нічога не кажа, і гэта вельмі нагадвае, мне калісьці адзін сябар казаў, нагадвае праваслаўнае набажэнства, калі ты трапляеш падчас ікціні і пералічваюць, каго там трэба за здраве. Ты гэтых імён людзей не ведаеш, але вот такі доўгі пералік там бывае на нейкі працяглы час. Вось гэта таксама такі напамін. Але ёсць у гэтым спісе важныя 4 пункты, якія дапамагаюць нам адчуваць, разумець, што значыць быць веруючым чалавекам. Як бы гэта не было дзіўна, гэтыя 4 чалавекі — гэта жанчыны. Па-першае, само з'яўленне жанчын у радаводзе — гэта ўжо было проста парушэнне усіх магчымых правіл. Іх там не мусіла быць зусім. Таму для евангеліста Мацфея была цяжкая задача, як зрабіць так, напісаць так радавод, каб было пераканаўча, і каб імя Марыі там засталося, каб яно было, але хоць як-то пераканаць. І на ум яму прыйшла думка, напэўна, ён узгадваў гэты радавод і ўбачыў імёны жанчын, якіх трэба ўключыць, каб тым самым з першых радкоў свайго Евангелія парушыць традыцыю падзялення на жанчын, мужчын. Я думаю, што вы добра ведаеце, што ў юдэйскай практыкі тых часоў і у ортадаксальных юдэяў сёння ёсць равінацкая малітва, якая пачынаецца з таго, што дзякую Богу, што я не нарадзіўся жанчынай. І таму трэба разумець, што робяць гэтыя жанчыны ў гэтым спісе. І больш за тое, задача ускладнялася яшчэ больш, таму што гэтыя жанчыны — Фамарь, Раф, Рут і Версавія — гэтыя жанчыны ўсе вельмі адмоўнага паводзін. Гэта жанчыны, якія па любым нормам можна было называем мы безнравственнымі паводзінамі. Гэта адна з іх — гэта прафесійная блудніца Раф, але тая, якая пачула голас Божы, якая дапамагла Ісусу Навіну і яго спадарожнікам, і так атрымаўся працяг. Яна ўвайшла ў гэты радавод, спрычынілася да таго, каб у свеце з'явіўся Ісус Христос. Акрамя гэтага, яна і Рут былі для юдэйскага светагляду абсалютнымі паганамі. Рут увогуле была мадзімяцянкай, і ў другазаконні напісана, што з гэтымі людзьмі не проста не можа быць нейкіх стасункаў, яна нават да 10-га калена не можа быць стасункаў. І вось з'яўленне гэтых людзей яно даказвала сіламі і тэкстам евангеліста Мацфея, што ўсё сламана. Няма паганцаў, няма іншых нацый, няма жанчын і мужчын, ёсць толькі людзі ва Хрысце. Тыя, хто прынялі яго. І
гэтыя жанчыны, акрамя ўсяго, яны сёння отец Александр казаў пра прыняццё рашэнняў, выбар. Але гэтыя жанчыны перад тым, каб прыняць гэтае рашэнне, трэба, каб было ад каго прыняць. Вы проста ўслухайцеся само словаспалучэнне прыняць рашэнне, прыняць выбар, яго трэба зладзіць. І гэтыя жанчыны, яны яго рабілі. Яны рабілі мужны, смелы крок, той крок, на які трэба не толькі адвага, а гэта той крок, які парушаў усе магчымыя традыцыі, ўсё, што толькі можна. І які з цягам часу, можа быць, там, праз доўгі перыяд становіцца, абарочваецца вось такім чынам, што ў свет прыходзіць Ісус Христос, які прыносіць змену, прыносіць іншы спосаб жыцця ў Боге, іншы спосаб Божай прысутнасці тут. І гэтыя жанчыны, яны праявілі рашучасць, праявілі смеласць, мужнасць і паслушэнства. Бо кожная з іх у нейкі момант адчула, чым яна гэта рабіла, гэта ўжо кожнага чалавека містычны досвед, але яны адчулі, што гэта трэба менавіта зрабіць. І вось да гэтага заклікае вось гэты доўгі пералік імёнаў нас помніць пра тое, што вера – гэта утрыманне сэнса, быццё ў сэнсе, і для гэтага нам патрэбна мужнасць, рашучасць, смеласць, паслушэнства. Амінь. Я на память не веду. Со страхом Божиим и верою приступите. И любовью. Да. Верую, Господи, вызнаю, что Ты сапраўды Христос, Сын Бога Живого, что Ты пришел у свет грешный избавить, який перший я. Я ще верую, что гэта все чистое тело Твое и гэта почестная кровь Твоя. Тому молюсь о Тебе, помилуй меня и пробачь мне провины мои, вольные и межвольные у словах, у справах, свядомый и свядомый, зраби меня вартным, без осуджения, причаститься усе чистое Твоих таемств, для отпущения грехов, для життя вечного. Аминь. У вечері Твоей таємний, Сыне Божий, сегодня удельничать мне дозволь. Бо ворогам Твоим я не вдам тайны, не дам Тебе поцелунка, як Иуда, але як разбойник вызнаю Тебе. Успомни меня, Господи, володарстве Твоим, нехай не на суд и не на осуджение, будем мне причастие святых Твоих таинств, Господи, а на царение души и тела. Аминь. Молись, причащайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Регор, причащайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Марина, святых почестных тел крови Евген, причащайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Карина, причащайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Марина, причащайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Наталья, причащайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Зоя, причащайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Николай, причащайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Жанна, прощайте святых почестных тел крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Жанна,
прошедший, прошедший тело Твоего, Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Я забыл еще. Артем, прошедший, прошедший тело Твоего, Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Тело и кровь Христова. Все, проходит. Тело и кровь Татьяна, прошедший, прошедший тело Твоего, Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Тело и кровь Христова. Татьяна, прошедший, прошедший тело Твоего, Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте. Павел, прошедший, прошедший тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте. Все, проходите. Прошедший, прошедший тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте. Просто прошедший, прошедший тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Василий, прошедший, прошедший тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Ирина, прошедший, прошедший тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Так, зараз Андрій. Почекай. Андрей, прошедший, прошедший тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Почекай хвилиночку. Смотри-ка. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мои Господи, прохи всех, кого мы тут поминали, кровью Твою подшествую, молитвами святых Твоих. Аминь. Збав Боже. Збав Боже людей Твоих и доброслови спадщину Твою. Добрословенный Бог наш, завжди, тепер і завсюди, на віки віков. Станьте ровно, принявши боски, святые, уся чисто, несмиротно, небесные, животворчие, страшные Христовы тайны, належно подякуем Господу. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Попроси уши, каб денег Ты был досконалым, святым, мирным и безгрешным, сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Дякуем Тебе, человеколюбный володару, добродею души тела у наших, что Ты сегодня зарабил нас вартами, быть удельниками Твоих небесных и несмиротных таемств. Выпростай наш шлях, умацуй нас у всех у страху Твоим, заховай наше життя, керуй нашими кроками, по молитвах и заступництву Всеславной Богородицы, Вечно Девы Марии и усіх святых. Бо Ты, свячение наше, Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды на веки веков. С миром выйдем. Низкими свеж почуем. Господи, Василий,
Viešpatie, kuris laimini tave laiminčius ir pašventinantis tuos, kurie tavimi vylėmės, padėk savo tautai paveldą savo palaimink, savo bažnyčios vienybę išsaugok, pašventink mylinčius tavųjų namų grožį. Tu juos pašlovink savo dieviškąją galią ir nepalik mūsų, kurie tavimi vylėmės. Suteik ramybę savo pasauliui, savo bažnyčioms, kunigams, kariuomeniai ir visiems savo žmonėms. Juk kiekvienas geras dovanys ir tobula dovana ateina iš aukštybių, nužengia nuo tavęs, šviesybių tėvo. Tau tad šlovę ir dėkojimą ir garbinimą teikiame Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, dabar ir visados ir per amžių amžius. Tu, Kristau Dieve esi, Да благословение Господа на вас, Его ласкою человеколюбством, завжди тепер і завсюди на веки веков. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. У воскресл из мертвых Христос, истинный Бог наш, заступництвом всечистой Своей Матери, славных апостолов, святого отца нашего Яна Златоустого, архиепископа Константинопольского, святого Левонтия Виленского, святых праведных богоотцов Якима и Ганны, и всех святых, и всех белорусских святых, и всех украинских святых, нехай помилует избавить нас, бо Он добрый и человеколюбный. Аминь. Дякую вам, што вы ёсць і што вы прыйшлі. І нягледзячы на тое, што учора у нас быў вельмі такі насычаны дзень, а наперадзе нас чакае насычанае раство. Дзякую, што вы ўсё ж такі ходзіце на літургіі і ведаеце, што гэта галоўнае, што ёсць у хрысціянскім жыцці. Таму дзякую, што вы ёсць. Амінь. Дзець Георгій, што у нас на службе? по службам у нас такая ситуация. Завтра память святой Анастасии Узарешительницы. Так что я так меркую, что все наши насты, яны завтра маюць свой дзень анёла, так что шчыра вас віншуем. І, ну, але завтра уже службы не будзе. Значится, у сераду 24-го
У середу 24-го у Реформатській церкві, у будинку Реформатської церкви, пілимо Гатве 18. Як і у прошлом году. Да. Буде о 21 годині відбудеться наша головна літургія свята Рождества Христова. Так що усіх запрошуємо, чекаємо. Я вже робив об'яви, буду ще робити об'яви про це свято, але ви так само розповсюджуєте інформацію там, про свої фейсбуки, ну, тіктоки і так далі, інстаграми і всякої вот этой вот. Во ВКонтакте можно не распространять. Да. Значить, ми служимо літургію. Під час літургії співає наш хор з Миколаєм, але от господариня Марина прийде зі світанком і будемо слухати, будуть вони колядувати, ми будемо слухати такі традиційні колядні пісні. Ось, так що приходьте на це набожество. Хто не зможе з вечора, і після цієї літургії, хто хоче, іде сюди, на Богшта. Тут ми накриваємо стол, розмовляємося, віншуємо один одного, ось, співаємо колядки і так далі. Ось, 25-го ранком, це четвер, о 10:30, для тих, кому буде, ну, може, складано ночью прийти, хто з дітками, буде літургія тут у нас, у этой каплиці. І так, не ведаю, хто прийде, конечно, але я сподіваюся все ж таки, що прийдете. Я приду. 26-го. Ні, я не приду. 26-го, от ти якраз прийдеш, розумієш, тебе нема вибору. Собор Пресвятої Богородиці. Це найстарожитніше свято Діви Марії. І 26-го у п'ятницю так само буде літургія. Вот. В 10:30. Да. А українська літургія буде, приїжджає святар з України, і українська літургія, от для наших братів і сестер, хто українці, 25-го 13:30. 25-го 13:30. Але я ще раз хочу Так це само сказати. на В реформатській церкві, так само в реформатській церкві. Але я ще раз это повторяю, що ми як не відділяємо себе від вас, ми вже тут усі зроднилися, так що треба з одного боку підтримати нового святара, допомогти йому, допомогти у встановленні цієї громади. Ось, але ми завжди, от, кажу, ми не чуємо себе єдиним цілим з вами. Так, от такий розклад служб. Так що зараз, ну, це так, хто ще хоче посповідатися, до середи є цей час, і це треба робити, дорогі мої, бо це таїнство, це не просто розмова зі святаром, це таїнство, у яким дійничає Бог. Святар говорить, Христос небачно стоїть, приймаючи сповідь свою. Так що ще раз закликаю, дзвоніть, пишіть, отець Олександр, він тут живе побач, завжди готовий прийняти ваші сповіді. Коли допишетесь, дотелефонуйтесь, да. Да, добре. Ні, Так що ладно. доброї підготовки до святів, радості всім і запрошуємо до столу. Але На гэтым тыдні мы евангельские читания проведем во вторник. І для зручності Євгеній, давай зробимо колядні канікули. буває вакації. Не буває. У Слово Божьего. Добре. Я думаю, что это 19, конечно, зручно получается, но онлайн доклад будет. Да. и там вот у нас есть тетя Марина. Я нагадаю, что она стоит не просто так и трясе с карбонкой, а она нагадывает, что церква, и она не бесплатная. Тому коли ласка. Вчора ми провели посідження парафіяльної ради, і парафіяльна рада пропонує зібратися на парафіяльний сход, на яким прозвучать наші справоздачі настоятеля, староста, скарбниці,
увогуле парафіяльні ради, потім будуть, значить, ну, така рефлексія, як ми прожили цей год, що було добре, що було не добре, і поговоримо про плани на наступний год, а ще ми раді вітати Наталію. Так, коли? 11 студеня. 11 студеня. Гэта неділя після літургії. А Павла ми раді вітати чи ні? А? А Павла ми раді? І Павла раді вітати. Мы всех рады вітати. Да. Я просто... Ні, просто Павел уже місцовий. Да. А я У гость. нас, у нас громада поповнилася. Вчора ми говорили от з Павлом, і він виказав жадання бути парафіянином нашої парафії. Усі згодні? Все. Да, приймаємо. Сьогодні долучимо до усіх чатів. Вот. Чекаємо ньоски, да. Добре. Наталья, так що вельми рада тебе бачити. Я Дякую, вас що так ти рада, з нами. Я могу рассказать короткую историю. Я ехала, однажды выкликала болт, сажуся у болт, а мне кіроўца каже, а ви з маленької церкви каля корчми? Я така 3 рази в житті була тут. Я кажу, ну так. І він каже, а я з української громади, ось одночі вас бачу тут, бачите? Так що навіть гості запам'ятаються. І почастував цукерки Рошен, краб, ну, рачок. Все, благословляю. Дякую велике всім, хто долучився. До зустрічі, до наступної торгії. Пока.